Вы пришли в библиотеку. На полицах безліч книг, толстых, тонких, розных самых, целый свет у книжках тых. Ты возьми, сынок, вось гэту, гэту и гэту варта ўзяць. Ой, як добра! Дзякуй, мама! Вельмі я люблю чытаць. А яшчэ скажу не іначай, буду шчаслівы ўдвайне, калі возьмеш кніжку, мама, ты на роднай мове мне. Ці паляк, ці грэк, ці швед там. Мова ў кожнага свая. Як і ўсе, хацеў бы ведаць мову родную і я. Невук, хто яе не цэніць. Ну ці ж можна здраджваць ёй? Ты ж не нейкі там чуземец на зямлі роднай сваёй. Чытайце беларускія кнігі, і перад вами раскрыецца прыгажосць беларускага роднага слова, багатага, шчодрага, мудрага і мілагучнага. З вами была Сёмуха.